Минский ботанічний сад на вольны ад школьных заняткаў тыдзень пераўтварыўся ў сапраўдную святочную пляцоўку. Кожны дзень з 13 да 16 гадзін дарослых і дзяцей сустракаюць аніматары і роставыя лялькі. Акрамя казачнай атмасферы з жартамі, песнямі і фокусамі, ёсць магчымасць выйграць прыемныя падарункі, пачаставацца гарачымі ласункамі і пакатацца на поні. Цель этого проекта, безусловно, сделать так, чтобы все дети не скучали дома, не грустили, а обязательно в рамках осенних каникул приходили в ботанический сад за хорошими эмоциями, за чудесным настроением и за свежим, приятным воздухом. Очень замечательно, очень красиво, красочно, дети очень довольны. Даже малышка принимала участие, игралась. Мне очень понравилось. Час познаёміцца з любымі героямі ў дзяцей яшчэ ёсць. Свята працягнецца да канца восеньскіх канікул да 2 лістапада.